Старажытны род горватаў асеў у мазырскім павеце яшчэ ў 17 стагоддзі. Адзін з яго прадстаўнікоў, Маўрыкі Горват, сын Даніэля Горвата з Нароўлі і Ефігені Ратынскай, стварыў тэорыю, паводле якой горваты па вялікасці былі роўня слыннаму роду Габсбургаў. Пра колішнюю вялікасць і багацце сям'і горватаў сёння нагадваюць рэшткі панскіх палацаў у Нароўлі, Барбарове і пакуль ацалелых будынках у Прылуках пад Менскам і ў Галоўчыцах, у якім сёння знаходзіцца мясцовая амбулаторыя. Да, тяжко сюда заходить. Часто сюда приходите? Вы знаете, редко. Душа болит, все здесь падает, рушится. А такой был хороший дворец. Васіль Чайка, тутэйшы краязнавец, ініцыятыўны і апантаны сваім заняткам чалавек, гаворыць пра палац горватаў так, быццам на ўласныя вочы бачыў яго росквіт і заняпад. Да, ну, представить, что здесь была еще, скажем, у нашего Горвата библиотека, лучшая на всем Полесье считалась. В 20-х годах приезжали ее забирать, ни одной книги не нашли. Где она исчезла, до сих пор загадкой для меня. Я уже несколько лет эту тему думаю, хотя бы одна где-то книжечка. Горваты вообще-то очень крупные были предприниматели по тем временам. И я вот так вот иногда думаю, что если бы их экономика сохранилась до сегодняшнего дня, то они бы и были бы очень состоятельными людьми сейчас. То есть так все было продумано. Ну давайте паспрабуем паглядзець, уявіць сабе, якім быў палац 100 гадоў таму. Ну, немецкий гарнизон стоял, поэтому, скажем так, разграбление началось именно тогда. Именно после немцев пропал музей богатый. Был огромный коллекция, он собирал, говорят, монетный кабинет у него был, со Скерками роднились, с Ваньковичами. Поэтому вот и здесь, и это играло, конечно, свою роль. А вот где мы с вами идем по коридору, тут же паркет лежал. Очень красивый паркет, все в паркете. Ну, если посмотреть, жалко, конечно, что фотографии черно-белые остались, как выглядел этот дворец. Лучше бы, конечно, чтобы не было тогда таких возможностей. Палац у духу высокага класіцызму першай паловы 19 стагоддзя стаіць у самым парку на стромым беразе Прыпяці. Гэта шыкоўная дзвюхпавярховая камяніца на грунтоўным цокалі. Раней лесвіцы вялі ў будынак з 4 бакоў, адкуль раскрываліся паркавыя прысады. Перад палацам раслі ліпы і пастрыжаны шарамі персидскі бэз. Здесь все было по-другому. Припять протекала метров, наверное, на 30-40 туда дальше. И вот представьте, там река, все пароходы, которые проплывают на Киев, из Киева туда выше на Мозырь. Все это здесь было видно. Теперь же и пароходы не плавают. А теперь, да, и пароходы перестали плавать. Редко ракета пройдет. Да иногда соль с Солигорска возят сюда, говорит, лес на Украину. Редко. Калі дабірацца да Нароўлі па Прыпяці, палац і парк, што да яго прылягаў, вельмі выгадна прэзентавалі сябе. Сам палац быў знесены на высокім правым беразе Прыпяці ў месцы, дзе рака робіць паварот і глыбокім паўколам падыходзіць амаль пад самы дом. Так што з веранды і балкона гэта давала неабмежаваны краявід на раскінутую велічную Прыпяць і ляжачыя, як на далоні па другі бок, лугі і залітыя сенакосы, парослыя асобнымі дубамі, са шматлікімі азёрамі. Гэтыя азёры былі багатыя на рыбу. Вясной, калі Прыпяць расцякалася па наваколлі, яе шырыня сягала 6 кіламетраў. Калі вада сыходзіла, все навокал нечакана станавілася белым ад незлічонай колькасці квітнеючых ландышаў.
Колькі мы не спрабавалі, але разгледзець велічны палац Горватаў з Прыпяці, які некалі выгадна прэзентаваў сябе з паркам, нам так і не ўдалося. І, здаецца, нараўлянцы тыя ж адкрытыя гасцінныя людзі ўсё зробяць, каб дагадзіць цікаўным. І, здаецца, Прыпяць тая ж не абмялела і па сёння поўная рыбы. Аднак палац цяпер выгадна хаваецца за шатамі старых дрэў, бо з моманту ад'езду адсюль апошніх гаспадароў Горватаў паступова прыйшоў заняпад. Гэты палац перажыў рэвалюцыю, 2 святовыя вайны, быў прытулкам для дзяцей-сіротаў, але так і не вытрываў усіх перыпетыяў паваеннага савецкага мірнага часу. Говорят, задумал Горват в одном из залов монетами пол уложить. Золотыми. Ну а как ты уложишь? Так положишь портрет царя. Императорское величество топтать нельзя. Так герб Российской империи тоже не подходит. И кто-то ему посоветовал написать письмо царю. Якобы ему царь ответил, что если на ребро, то можно. Но он посчитал, что слишком много золота уйдет, поэтому на ребро не стал. И щедрый очень был. З якім размахам жылі тут Горваты, вам могуць распавядаць да бясконцасці. Праўды ва ўсіх гэтых байках больш, чым здаецца. Праўду кажуць, калі даводзіць пра іхную шчодрасць і чалавечнасць. У тутэйшым фальклоры Горваты паўстаюць хутчэй як кемлівыя і уважлівыя гаспадары, што аднойчы уберагло іх ад сумнага лёсу, які не абмінуў многія беларускія заможныя сем'і. А як людзі да іх ставіліся? Достаточно привести тот факт, что когда началась революция, люди отстояли Горвата и не дали над ним расправиться. Поэтому этим как бы все и объясняется. Люди уважали его и шли к нему по любому вопросу, и ни в чем не было отказано. Ни в чем. У кого-то корова умерла, на тебе корову. Кому-то то надо, на тебе. Он даже управляющих своих иногда, ну скажем так, осаживал и учил их как бы правильно работать с людьми. Аднойчы Андрэй Горват прачнуўся і зразумеў, што мае непасрэднае дачыненне да палацу Горватаў у Нароўлю. 3 гады таму ён разам са сваёй сяброўкаю Вольгай упершыню наведалі гэты жывапісны куток і адразу полюбілі яго. З таго часу разрабаваны палац не дае маладым спакою. Первый раз, когда приехали сюда, немножко обалдели, потому что такого нигде не видели в Беларуси. И я давно с детства как бы слышал семейные легенды, что в Наровле есть такой дом, который принадлежал нашему роду. Так. И всегда собирался приехать, но всегда останавливали какие-то дела. Вот, но однажды все-таки решили с Олей вместе. Приехали, всегда были разговоры про конфетную фабрику, например. То есть, когда покупали конфеты «Красный Мазырянин», то говорили, что вот это на фабрике наших предков сделано. Там у меня особое отношение было к этому. Вот когда мы увидели все, мы приклеились и уже оторваться не можем. А вы адчуваеце, што это вы ў нейкім сэнсе это ваше? І сапраўды маеце вы прямое дачыненне да гэтага вось дома, да гэтага будынка? Ну, прямое отношение, наверное, имеют прямые потомки. Так. Но поскольку у владельцев этого дома прямых потомков нету, за исключением Ваньковичей, то есть по женской линии, которые сейчас живут в Америке, то можно считать, что я тоже имею как бы причастие к этому дому, поскольку больше Горватов нету. Вы пачалі вывучаць гісторыю гэтага Нараўлянскага палацу, так? Вы ж, напэўна, сабралі якісь там і фотаздымкі, і матэрыялы, то есть вы пачалі цікавіцца гісторыяй, радаводам Горватаў.
Что для вас новое открылось? Каким был палац? Ну, знаете, вот всегда дом, он будет мертвый до тех пор, пока ты не узнаешь людей, которые в нем жили. То есть, когда ты знаком уже с обитателями этого дома, Так. то есть, знаешь привычки, когда они просыпались, какой любили кофе пить, там, Да. куда они ездили, к кому в гости, кто приезжал к ним в гости, что привозил с собой. То есть, вот эти вот все мелочи. И когда приходишь сюда, ты все это знаешь, в голове держится, и ты представляешь, что сейчас там в той-то комнате Эдуард Горват там пьет кофе, там, или у него печеный лещ там стоит всегда в канцелярии, и дети любят туда забегать и полакомиться, если еще не обеденное время. Андрэй Горват арыентуецца ў велізарным палацы гэтак жа добра, як гэта некалі рабілі ягоныя прашчуры, што цягам 65 гадоў жылі ў Нароўлі ў спакоі і гармоніі. Даведацца пра нараўлянскую рэзідэнцыю Горватаў яму дапамаглі ўспаміны Анджэя Раствароўскага, выдадзеныя ў Варшаве ў 2001 годзе, а таксама апісанне пакояў дому, што зрабіў па фотаздымках польскі вучоны Роман Афтаназі. Ну, это самая большая комната во дворце, это был бальный зал. Вот сейчас здесь стоят стены, но раньше их не было, и комната занимала расстояние вот от тех окон до тех. Французские окна, двери. Ну, очень красиво просто открывается вид. Вот если пойти в эту часть бального зала, взять с собой горячий чай, выйти на этот балкон, посмотреть на Припять. Вот, и согласитесь, очень красиво. Сапраўды вельмі прыгожа, і правда уже теперь тут заросло, и Припяти мачты ничего не видать. Да, но раньше здесь была открыта такая платформа, скамьи, фонтан. То есть было все аккуратно, очень неприятно. И то, что сейчас на полу здесь творится, это, конечно, Ну да. ну, совершенно все было по-другому. Здесь был паркет, но не самый дорогой. То есть во дворце во многих комнатах паркет был дороже, чем в этом. Но здесь просто нужно было танцевать Для все-таки. танцев всё-таки, Да, и да. паркет специфический такой. Дом для Даніэля Горвата і Ефігені Ратынскай быў пабудаваны ў 1850 годзе. У аздобе палацавых пакояў прымала ўдзел сама пані гаспадыня, якая мела вялікую прыхільнасць да мастацтва. Ядвіга Горват з роду аскеркаў таксама ўнесла свой уклад у аздобу палаца. З успамінаў Анджэя Раствароўскага яна была ўлюбёная ў насценны жывапіс і лічылася таленавітай мастачкай. Первая хозяйка дворца Ефигения Ратынская. Про нее сказано в одном из мемуаров польских о том, что она с большим удовольствием, замилованием украшала дворец. Ну, я думаю, это касалось интерьера и всего остального. Вот. Другая владельца, которая известна более подробно, это, например, Едвига Аскерка. К сожалению, она умерла довольно рано от туберкулеза, была первой женой Эдварда Горвата, последнего владельца дворца. Известно, что она была художницей. И, например, она украсила одну из ванных комнат расписным кафелем, на котором изобразила своих сестер в виде русалок. Водоросли нарисовала. В общем, это было такое маленькое, такое ундинное какое-то место, местечко, из которого она превратила в ванну. Так павялося, што роля жанчын, жонак заможных гаспадароў сёння незаслужана падзабыта. Часта ўвесь цяжар па вядзенню гаспадаркі ў маёнтках перакладаўся менавіта на іх плечы. Прыкладам можна прыгадаць гэткіх энергічных і ініцыятыўных асобаў, як Марыя Патоцкая, якая на ніве сельскай гаспадаркі праславілася далёка за межамі Высокалітоўска. Жонка Міхала Агінскага Марыя Дэнері фактычна кіравала маёнткам Залессе. Людвіка Горват стварыла адну з найлепшых рамантычных сядзібаў пад Мінскам – цудоўны палац псеўдаготыкі ў Прылуках. Гэты спіс можна працягваць, і мы абавязкова вам раскажам пра кожную з гэтых ды іншых жанчынаў нашага краю.
Сярод паннаў Горватаў, што пакінулі па сабе добры ўспамін, была і Габрыэля Горват, якая перахоўвала абраз юравіцкай Божай маці і потым перавезла яго ў Кракаў да айцоў езуітаў. Сёння гэты абраз ушаноўваецца і праваслаўнымі, і каталікамі. Жонка апошняя гаспадара маёнтку Горватаў, што ў суседніх Галоўчыцах, графіня Францішка Анела Паўленс де ла Рохе, была надзвычай пабожная. Па яе загаду ў Грушаўцы, цэнтры тутэйшых каталікоў, быў пастаўлены крыж, на месцы якога планавалася збудаваць капліцу. Аднак здзейсніць тое да 17-го году не паспелі. Антаніна Жураўская гадоў сваіх не хавае. Ёй 94. На 1 год старэйшая за той самы крыж з касцяным укрыжаваннем, што быў пастаўлены на загад пані Горват у полі за агародамі. Неверагодна, якім чынам, але крыж ацалеў. Ездить конні сюди і сюди. Так. Грушовку, з Грушовки в Головчичі. Може, вона й далі їздила, але ж ніхто не знає. А на Христ казала, що на цього Христа ніяк не казала, тільки казала, що потери у вас через Христа ніколи не буде. Хрест вам зачистить вас. І там є хрест. Тітко, а ви ж, баба ж моя- Там було перехресні дороги. Там зорвали, А там зарвали. сільсовет зорвав. Його зорвали. Слухайте, тітко, а баба моя казала, що пані ж була дуже некрасива, пань був красивий. Так? Це говорот був такий? Я пана не бачила, і паню не бачила. Ну, а люди ж розказували. А люди кажуть, що хороші були. Ну, але чи хороші, не хороші, Так, яка різниця, але а добрі були. яка різниця, а мені ще займали. Ага. А таке, мої кохані, я вам нічого не допомогла. Дякую вам. Калі наша здымачная група прыехала ў Нароўлю здымаць перадачу, высветлілася, што Андрей Горват вось літаральна ў гэтыя дні пабраўся шлюбам з Вольгай. Эта вся история стала моей, хотя я не принадлежу к этому роду. Ну, але вы цяпер таксама Горват? Ну да, уже принадлежу. Я еще не привыкла. Вот. И я могу сказать, что я не со стороны наблюдаю, а нахожусь непосредственно внутри всего действия, всего процесса. Люблю людей, Горватов, которых мы действительно оживили с помощью... Андрей для меня оживил с помощью историй. Вот. И тоже готова бороться за его будущее. Напэўна, кожны з нараўлянцаў па-свойму уяўляе будучыню гэтага палацу. Васіль Чайка марыць пра музей, што калі-небудзь абавязкова будзе створаны ў гэтых сценах. А пакуль ён блукае па ўсёй нараўляншчыне і ў адселеных краях, каб выратаваць, зберагчы для будучых пакаленняў беларусаў памяць пра гэты край. Ягонаму школьнаму музею можа пазайздросціць любы раённы. Тут і казацкія катлы, і скіфскія амфары, зброя і абразы, старыя радыёпрыймачы і каменныя сякеры. Усё можна ўзяць у рукі, памацаць. Тут перахоўваюцца рэчы з самога палацу Горватаў, кахля з ванных пакояў, цэгла з адмысловым кляймом, чыгунныя дзверцы ад печаў. Для нашай перадачы Васіль падрыхтаваў асабістую пячатку Аляксандра Горвата, што жыў у адным з маёнткаў у Барбарове на Мазыршчыне. Вот смотрите, 2 герба. Герб Горватов и герб Потворских. Так. Знак признательности этого рода перед этим помещен. Ну, 2-й герб. Ага. Деньги. Яким ви бачите свій музей? Навошта ви це робите, Володя? Ну да хотя бы, чтобы показать нам красоту нашего края и историю нашей страны. Ну вот, кроме печатки, вот еще есть такая вилка серебряная, горватовская. От, тут навіть з ініціалом Ну, Александр Хорват. Олександр Горват, бачите, Ну, эту вилку выкопали, видно, кто-то с местных жителей. ви так нечакано достаєте речі з своїх кишень, як фокусник. Паводле меркавання начальніка аддзела культуры Віктара Захаранкі, у адноўленым палацы з'явіцца канферэнц-зала і вялікая студыя выяўленчага мастацтва.
Тутэйшаму этнаграфічнаму музею, што мае цікавейшыя артэфакты мінуўшчыны, вельмі бракуе плошчаў. Няма месца і для карціннай галерэі, таму ў перспектыве яна будзе перанесеная ў пакоі адрэстаўраванага палацу, там жа будзе створаная і заля славутых землякоў. На сегодняшний день, будем так говорить, проектно-сметная документация изготавливается. Освоено 56 миллионов рублей. То есть уже изготовлена проектно-сметной документации архитектурная часть. Ну и на перспективу, я думаю, что деньги будут выделяться. И, соответственно, этот вопрос будет потихоньку решаться. Ну, понятно, очень большие, будем говорить, нужны вложения в реставрацию этого дворца. Но я думаю, что со временем этот вопрос будет решен. Ці адчуў гэты палац палёгку з таго, што на яго ўратаванне ўжо патрачаная такая немалая сума. Слаба ў гэта верыцца. Але каб зберагчы дом, зрабіць надзейны дах, патынкаваць, пафарбаваць і замкнуць дзверы, то каштавала б меней. Калі вы гаворыце, што дом мусіць жыць сваім жыццём, як заўсёды, ці не будзеце вы ім жыць? Ну, это наша самая большая, наверное, самая смелая мечта. Но если она даже осуществится наполовину, то есть не мы здесь будем жить, но просто дом будет восстановлен именно в этом виде, и там именно будут жить люди, то это уже будет хорошо. То есть этот дом строился для того, чтобы в нем жили. Жили Горваты, да, это в идеале, конечно. Но в любом случае это не музей. Варта толькі ўехаць у Нараўлянскі раён, як сустракаеш знак радыяцыйнай небяспекі з папярэджаннем, што тут забаронена паліць вогнішчы і касіць траву. Калі вы сюды прыехалі не па дровы ці па сена, то вас гэтыя грозныя знакі не тычацца. Дарогі тут выдатныя і добра дагледжаныя. Зрэшты, як і ўсё тут цяпер. Статус абавязвае наступствы вялікай катастрофы на АЭС у Чарнобылі, да якое тут 6-7 дзесяткаў кіламетраў. З суседняга будынку былой школы бачныя вежы з чырвоныя цэглы, упрыгожаныя зубцамі, выступамі, аркамі. Некалі гаспадарчы комплекс паноў Горватаў у 1925 годзе быў перароблены на кандытарскую фабрыку. Тут все нагэтулькі вымецена, пафарбавана і падгрэблена, што гэтаму гарадку можна смела надаць званне самага чыстага гораду ў нашай краіне. Дзеці ловяць рыбу і гуляюцца ў футбол, ідуць в школу і са школы. Дарэчы, і сярэдніх школаў тут 3, ды яшчэ школа мастацтваў, фантан, перад якой упрыгожыў старасвецкі вазон з панскага палацу. А за палацам, амаль на самай строме, над ракою, выпадкова ацалелі аскабалкі панскага фантана з мураванымі лавамі ў духу ампір. Захавалася паркавая альтанка-маяк, пастаўленая на высокім беразе, каля ўпадзення Нараўлянкі ў Прыпяць. Бадай, яна і ёсць найлепшым сімвалам і талісманам горада. Пашанцавала ў Нароўлі і велізарнаму парку. Такім можа пахваліцца не кожны горад. Ён разлёгся больш як на 8 гектараў. Тут расце багата розных дрэваў і векавечныя дубы, што пэўна памятаюць яшчэ часы Рэчы Паспалітае, і калматыя лістоўніцы, плакучыя і серабрыстыя вербы, бярозы, клёны і багата чаго яшчэ. Кожнаму па-свойму уяўляецца далейшы лёс гэтага палацу, але ўсіх аб'ядноўвае адно – мара аб ягоным аднаўленні. Гэтая воля да жыцця, жарсны аптымізм тутэйшых людзей уражвае і захоплівае. Пачынаеш сам верыць, што ўсё можна адолець. У гэтыя хвіліны прыгадваеш словы Андрэя Горвата, што ствараюць дзіўную ілюзію некалі перажытых пачуццяў. Калі вы прыедзеце ў Нароўлю, я сустрэну вас на ганку. Мы павячэраем, пагаворым пра мінулае і будучае. Вольга прынясе нам у парк гарачую гарбату. Пасля ў пакоі для гасцей вам прысніцца лета.